5 гадоў таму здарылася першая смерць палітвязня. У шклоўскай калоніі загінуў Вітольд Ашурак. Яго смерць стала жахлівым вынікам таго, што робіць рэжым з людзьмі за кратамі. Яго смерць – рана, якая не загойваецца. І гэты дзень цяпер – дзень салідарнасці з усімі, хто сёння ў няволі. Больш за 800 чалавек. Столькі прызнаных палітвязняў сёння ў Беларусі. Але ж сапраўдная лічба яшчэ большая. Бо ёсць людзі, пра якіх мы не ведаем. Ёсць сем'і, якія баяцца гаварыць. Ёсць справы, якія не трапляюць у навіны. Але палітвязні – гэта людзі з імёнамі, сем'ямі, лёсам і марамі. Людзі, якіх пакаралі па адвольных абвінавачаннях за каментар ці данат, за фота, за маўклівую нязгоду. Кожны дзень у няволі для іх гэта страчанае здароўе, гады без родных, сон пры святле, холад, неякасная ежа, адсутнасць нармальнага лячэння і жоўтая бірка на робе як знак таго, што ты небяспечны. Майго мужа прымушалі прыбіраць у камеры па 4 разы на дзень. Адна з былых палітвязанак распавядала, як засынала стоячы і ледзь не падала на бетонную падлогу, бо правяла 5 сотняў без нармальнага сну. Сцяпан Латыпаў зрабіў 3 спробы суіцыду. І колькі такіх гісторый, пра якія мы проста не дазналіся. Я ведаю, як гэта чакаць роднага чалавека з турмы. Жыць паміж надзеем і страхам. І ўсё адно трымацца. Бо цябе чакаюць дзеці. Бо ты не маеш права апусціць рукі. Мой муж правёў за кратамі больш за 5 гадоў, і я памятаю кожны дзень гэтага чакання. Калі сэрца сціскаецца ад навінаў пра этапы, карцары, адсутнасць лістоў. Гэта боль, які я падзяляю з тысячамі беларускіх сем'яў. Больш за год таму, дзякуючы амерыканскай дыпламатыі, дзякуючы міжнароднаму ціску і дзякуючы нашай супольнай працы, людзі пачалі выходзіць на волю. І мы шчыра радуемся за кожнага і кожную. Гэта адбылося таксама таму, што мы не маўчалі. Таму што ўсе гэтыя гады мы з вамі працавалі з міжнароднай супольнасцю, расказвалі свету пра тых, каго рэжым хацеў ад свету схаваць. Мы называлі імёны, мы збіралі дапамогу, пісалі лісты. Праваабаронцы, сем'і палітвязняў, журналісты, дыпламаты, валанцёры і кожны неабыякавы чалавек. Усе мы зрабілі сваю частку працы. Але выйсці з турмы яшчэ не значыць сапраўды выйсці на свабоду. Многія жывуць пад наглядам, з шматлікімі забаронамі. Многіх прымусова вывезлі за мяжу і пакінулі без дакументаў. Турма скончылася, пераслед не. І ім патрэбна падтрымка і наша ўвага не менш, чым тым, хто яшчэ за кратамі. У Беларусі не павінна быць ніводнага палітвязня. Ніводнага. За гэтыя гады мы амаль прызвычаіліся. Сотні імёнаў у спісе палізняволеных, штодзённыя затрыманні, звесткі пра катаванні. Усё гэта стала нібыта новай нормай. Але гэта не норма. Гэта не мусіць быць нормай. Мы працягнем змагацца, каб кожны і кожная выйшлі на свабоду. Беларусь не павінна быць турмой для свайго народу.